На наших рэкалекцыйных спатканнях мы шмат гаварылі, разважалі пра свае адносіны з Богам. І на гэтай такой кароткай канферэнцыі, як яна запісана ў плане канферэнцыі для жанчын, хачу запрасіць вас, каб мы прыгледзеліся не сваім адносінам з Богам, а больш сваім адносінам з людзьмі, з блізкімі нам людзьмі. У першую чаргу это нашыя сем'і, сямейныя адносіны. І хачу вам даць такія 4 гатовыя правілы, практычныя правілы, як зрабіць, каб нашы адносіны былі добрымі, як зрабіць, каб нашыя сем'і былі шчаслівымі. І правіла номер 1, такое вельмі простае, але вельмі важнае правіла, это уменне заўважаць, уменне звярнуць увагу на блізкага чалавека. Не трэба расказваць пра тое, што як нам прыемна, калі нас заўважаюць. І вельмі непрыемна, калі нас ігнарыруюць. І гэта універсальнае правіла, і яно асабліва важнае ў сям'і. Чаму пра гэта гаворым? Таму што можа скласціся такая ілюзія ў нас, што калі мы знаходзімся з нейкім чалавекам у адным памяшканні, або жывём пад адным дахам, то мы можам сказаць, што я не магу не заўважыць гэтага чалавека. Мы не пра такую увагу цяпер гаворым. Не заўважыць, што нехта тут ёсць. Але увага звязана з тым, што вы прысвеціце сваю увагу, канкрэтна звернеце ўвагу на тое, чым жыве чалавек, што ён перажывае. Звярнуць увагу на перажыванні, на пачуцці, на думкі, на тое, што ў сабе носіць гэты чалавек. І яно зусім інакш выстрайвае нашыя усе сямейныя адносіны. У гэтым такім звяртанні ўвагі на нашых блізкіх японскія навукоўцы правялі пэўнае даследаванне, насколькі увага або яе адсутнасць уплывае на тое, як мы сябе пачуваем. Яны такі вельмі просты эксперымент правялі з рысам у лабараторыі. Ведаем, што рыс – это жывы арганізм, расліна. Ён рэагіруе таксама на тое, так як кожная расліна, на тое, як мы да яе адносімся. І яны ўзялі адзін рыс, які ўвесь час хвалілі, звярталі на яго ўвагу, абхаджвалі яго, казалі, які ён добры, як добра расце. І сапраўды, гэты рыс пачаў вельмі хутка прарастаць. Потом узялі другі і пачалі самымі страшнымі словамі дакараць яго, абы што гаварыць на гэтую расліну пачалі. Як вы думаеце, што стала з гэтым рысам? Ён пачаў загніваць. А потом узялі трэці рыс, перад якім спецыяльна рабілі так, што звяртаюць увагу на нешта іншае, а яго поўнасцю ігнарыравалі. Ты для нас адсутнічаеш, цябе няма тут. І праз нейкі час, знаеце, што здарылася з гэтым рысам? Ён высах, счарніў і высах. Як мы праводзім канферэнцыі для мужчын, як часам мужчыны скардзяцца, што жонка ўсё піліць і піліць, сварыцца і сварыцца на яго, то вы ведаеце, вы заўсёды гаворым мужчыне, што радуйся, як яна на цябе сварыцца. Это значыць, перажывае за цябе, значыць, звяртае увагу на цябе. Самае страшнае будзе тады, калі яна ўжо перастане з табою сварыцца. Калі перастане звяртаць увагу на тое, як ты сябе вядзеш і што ты робіш. Самае страшнае – это ігнарыраванне. І таму вельмі важна у сям'і, дома і ў адносінах з блізкімі людзьмі ствараць такую атмасферу, каб чалавек не адчуваў сябе ігнарыраваным, каб не адчуваў сябе пустым месцам. Звярнуць увагу. І звярнуць увагу – это значыць заўважыць перажыванне, даць зразумець, адчуць другому чалавеку, што мы суадчуваем разам з ім. Это такое першае правіла. Другое правіла, каб вас доўга не трымаць, гэта уменне прыняць у чалавеку, заўважыць у чалавеку тое, што добрае. Калі мы часта гаворым такую фразу, яна ў сучаснай псіхалогіі вельмі папулярная такая фраза, што
прымі чалавека такім, які ён ёсць. І калі нехта кажа прыняць такім, як ёсць, адразу думае пра ўсе мінусы. Прымі ўсе мінусы гэтага чалавека. Не, мы не пра гэта гаворым. Уменне ў гэтым чалавеку прыняць як дар усё тое добрае, што ў ім ёсць. І каб гэты чалавек гэта бачыў, што мы бачым у ім дар, што мы бачым у ім здольнасці, што мы бачым у ім нешта добрае, і мы гэтаму радуемся. І пра гэта трэба чалавеку другому казаць. Прымаць кожнага чалавека як добры дар, прымаць кожнага чалавека як падарунак. Это вельмі важна. І разумець, што гэта Божы падарунак, это Божы дар. І тое, што ёсць у гэтаму чалавеку, каб ён так занадта не пышыўся, не гардзіўся, то яму сказаць, это ўсё ад Бога ў цябе. Ты тут не падскаквай, это ўсё Божае, это Божы дар у табе. Вот я радуюся, што ў цябе ён ёсць, а табе заданне гэты дар, не змарнаваць яго, развіваць гэты дар. Уменне прымаць усё як дар, і ў першую чаргу блізкага чалавека, каб ён разумеў, што ён падарак. Прыйдзіце і скажыце дома мужу свайму, ну ты ў мяне і падарак, ну ты ў мяне і падарунак такі, ну ты мой сынок і моя дачушачка, ты ў мяне падаруначак такі. Дзякую Богу за цябе. Трэцяе правіла. Вельмі важнае, такое простае правіла, якое полностью мяняе адносіны ў нашых сем'ях. Это час для душы блізкага чалавека. Не просто час быць разам у адной клетцы сядзець, а час для душы. Это асабліва важна у адносінах жонка-муж і бацькі-дзеці. Час для душы. Это тады, калі ўсё, што перашкаджае вашаму такому душэўнаму, асабістаму спатканню, ўсё адключыць, ўсё ўбраць. Часам мы раім так, калі ёсць такая магчымасць, каб муж і жонка, каб яны разам, я знаю такія пары, якія вельмі строга трымаюцца нават гэтага правіла, каб вечарам пасля вячэры пайти разам на прагулачку. Муж і жонка, больш ніхто. Ён ёй раскажа пра тое, што ён перажывае, а яна яму раскажа тое, што яна перажывае. Чаму гэта важна? Такі час прысвечаны асабістым перажыванням, каб імі падзяліцца. Бо калі мы не маем часу адзін для другога, калі мы не дзелімся тым, што мы перажываем, то што нам застаецца? Нам застаецца толькі сядзець і дадумваць, прыдумваць, а што там наша другая палавінка перажывае. Альбо таксама і бацькі-дзеці. Калі няма такога часу прысвечанага на асабістае спатканне, на тое, каб падзяліцца, што ты там унутры сябе носіш, то тады мы не ведаем, мы можам толькі здагадвацца. І тады чалавек можа сабе напрыдумваць, наздагадвацца такое, што это закончыцца катастрофай, што закончыцца разводам. І душа наша, важна пра гэта памятаць, яна ўвесь час патрабуе, каб выліцца перад кімсьці. Нам трэба перад кімсьці адкрыць свой унутраны свет. І калі гэта не будзе блізкая асоба, калі гэта будзе не муж, жонка, бацькі, дзеці, то знойдуць кагосьці іншага, перад кім будуць дзяліцца. А важна, каб першай асобай для жонкі быў муж, для мужа жонка. І ўжо важна нам так умець стварыць гэтую нашу сямейную атмасферу, аб гэтым Бога прасіць, каб сапраўды мы былі самымі блізкімі, каб нам хацелася адныя перад другімі адкрывацца. І тут важна пры гэтым памятаць пра тое, што не бывае ўжо гатовых шчаслівых адносінаў. Не бывае ідэальнага мужа адразу, не бывае ідэальных дзяцей адразу. Это кожны дар, ён зададзены. Кожны дар, ён мае патэнцыяльнасць, якую мы альбо будзем развіваць, альбо не будзем развіваць. Альбо гэты дар разаўём, альбо змарнуем яго. Таму кожны ваш муж – это ваш дар, над якім трэба добра папрацаваць, пашліфаваць яго добра, каб гэтыя ўсе адносіны атрымаліся. І кожныя блізкія сямейныя адносіны, яны таксама важныя. Паказаць сябе найлепшую,
паказаць сябе найпрыгажэйшую. І вельмі часта не трэба сябе хваліць перад сваімі блізкімі асобамі, а пачаць тую другую асобу падкрэсліваць, што ў ёй добрае. І той другой асобе захочацца таксама і ў вас падкрэсліць, што добрае. Я люблю паўтараць гэтую фразу, якую хтосьці са святых сказаў, здаецца, Філіп Неры, такі святы быў італьянскі, то ён казаў, што добро заразнае. Добро заразнае. Калі ты пачынаеш добра адносіцца да другіх людзей, то тыя другія людзі, атрымаўшы ад вас добро, захочуць вам неяк адудзячыць. На жаль, зло таксама заразнае. Таму трэба пашыраць гэтую сферу добра для таго, каб для зла не засталося месца. І важна памятаць, што мы не безразмерныя, што ўсё мае свае граніцы. Чым больш мы пашыраем вось гэтую прастору таго, што Божае і добрае, тым менш месца застаецца на тое, што недобрае. І думаю, ведаеце пра такое простае правіла, што наша душа і нашае жыццё, яно не церпіць пустаты. Вакуума не бывае. У жыцці такога не бывае. І таму, калі мы не запоўнім чымсьці добрым і пазітыўным нашыя адносіны з блізкімі, наш сямейны ачаг, то вось гэтую пустату, дэфіцыт добра, гэта зальецца ўсякім смеццем, зальецца ўсякім злом. І таму важна маліць Бога і прасіць дапамогі іншых мудрых людзей, якія могуць нешта падказаць для таго, каб максімальна наша сям'я была запоўненая Божым Духам, была запоўнена тым, што добрае. Это простыя правілы. І апошняе, чацвёртае, такое практычнае правіла, як зрабіць, каб у нас былі шчаслівыя сем'і і шчаслівыя адносіны сужэнскія. Гэта ўсё тое добрае, што мы хацелі б сказаць, яно важна, каб не спынілася толькі на словах. Мы не духі бесцелесныя. Мы людзі, якія маем не толькі душу, але і цела. І кожнае добро, яно павінна мець нейкае фізічнае, матэрыяльнае, неяк матэрыяльна выразіцца. І гэтым матэрыяльным выразам будуць нейкія дробныя знакі любові, фізічныя знакі любові. Это будуць і абдымкі, гэта будзе і тое, што за руку ўзяліся. І гэта будзе тое, што вы не проста прыгатовілі абед, а прыгожа яго падалі. І гэта будзе не проста тое, што вы там нешта зрабілі, але вы падкрэслілі праз гэтыя розныя знешнія знакі, атрыбуты, што ў гэтым усім прысутнічае любоў. І гэта будзе другую сторону таксама падсцёгваць да таго, каб са свайго боку нешта зрабіць. І апошняе, на што хачу звярнуць вашу увагу, часам мы не ведаем, як правільна вырашыць там нейкія сямейныя праблемы. Можа, Богу дзякаваць, у вашых канкрэтных сем'ях няма вялікіх праблем, але вы знаеце, можа, такія сужэнскія пары, дзе паяўляюцца нейкія непаразуменні, нават, можа, на грані развода хтосьці. У нас у Беларусі ўжо ёсць і дзейнічаюць спецыяльныя рэкалекцыі, якія мы праводзім для сужэнскіх пар. Яны называюцца сужэнскія спатканні, супружескія встречи. Сужэнскія спатканні, такія рэкалекцыі. Калі ведаеце пра такія пары, мужа і жонку, дзе чагосьці не хапае ў адносінах, альбо праблемы пачынаюцца, запрапануйце ім паехаць на такія рэкалекцыі. Яны звычайна адбываюцца на выхадныя, калі няма работы, каб людзі маглі прысвяціць адзін уікенд у сваім жыцці сваім адносінам. Здараюцца проста цуды на гэтых рэкалекцыях, насколькі мяняецца сужэнства, а за імі мяняецца ўся сям'я. Хачу пажадаць вам прыгажосці такой, каб вы былі, як Маці Божая, як Марыя, найпрыгажэйшымі жанчынамі, бо такімі Бог вас стварыў, такімі задумаў, і кожны з вас даў усё для таго, каб быць шчаслівай. Ёсць гэтыя 4 простыя правілы, якія вынікаюць са Святога Пісання. Першае – гэта увага да перажыванняў чалавека. Другое – гэта ўспрымаць другого чалавека і даць яму зразумець, што яго прымаем як дар, як добрую навіну, як дар. Трэцяе – гэта час для душы блізкай асобы.
І чацвёртае, апошняе правіла – гэта фізічны, матэрыяльны выраз тых добрых адносінаў, якія мы хочам будаваць. Давайте помолімся цяпер за вашыя жаночыя душы, за вашае шчасце жаночае, каб вы былі той добрай шыляй, які ў правільным кірунку паварачвае сямейную галаву сваіх мужоў, каб сем'і вашыя былі шчаслівыя, каб найсвяцейшая сям'я заўсёды не пераставала быць тым вялікім узорам, прыкладам і натхненнем для кожнай нашай сям'і. Праз заступніцтва Маці Божай помолімся. Тваёй абароне аддаёмся, святая Богородица, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебна і благословлена, о Пані наша, опекунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам Своим нас поєднай, Сыну Своему нас, Сыну Своему нас. Мария, Маці Костёла, молися за нас у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Похвалений Ісус Христос.